Прывітанне! Вітаю ўсіх на канале Гарбата з Ангелай. Калі ласка, заварыце сабе гарбатачку, каву, какаву, бярыце штосьці паесці, можа быць, печыва якое. Стварайце вакол сябе цудоўную утульненькую атмасферу і далучайцеся да размовы. А сёння я хачу расказаць пра даволі пазітыўную навіну. Ну, хаця гэта ўжо будзе не навіной, калі выйдзе гэты ролик, аднак яшчэ будзе час падзейнічаць у адказ. А што адбываецца? Аб'явілі збор заявак на міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі. Гэта, здаецца, 9-й кангрэс ужо, так, таму што летась не было. 2 гады таму быў 8-й, здаецца, так, павінен быць 9-й, так, ну, так, гэта дакладна 9-й міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі. Або па-англійску International Congress of Belarusian Studies. Вось, і што ў нас? Чаму я кажу пра гэта быццам такая проста фантастычная навіна? Гэта так і ёсць. Гэта выдатны, незалежны ад сучаснай беларускай дзяржавы кангрэс, навуковы кангрэс, шматвектарны, шматбаковы, так, там вельмі адрозныя дысцыпліны, сустракаюцца самыя адрозныя эксперты па ўсіх тэматыках, якія звязаны так ці інакш з Беларуссю. Вось. Я колькі разоў ужо далучылася, трэба палічыць. Я хачу трошачкі расказаць таксама пра свой досвед на гэтым кангрэсе. Увогуле, цягам апошніх гадоў, 5 гадоў, напэўна, я далучаюся. Так, мабыць, ужо 4-й раз я буду, бо летась не было кангрэсу. Увогуле, упершыню я далучылася ў 2016 годзе, і я была проста студэнткай магістратуры. Я была магістранткай у Варшаўскім універсітэце, і я далучылася, дарэчы, не таму, што анансавалі кангрэс ва ўніверсітэце, я проста тусавала са сваёй сяброўкай Ірай, якая проста цудоўная, 11 амаль, 10 гадоў дакладна жыве ў Польшчы, бо яна з'ехала з Беларусі яшчэ пасля выбараў 10-го года, 2010-го. Яна там жыве і займаецца, увесь гэты час яна займалася беларускай справай. Яна валанцёрыла шмат дзе, працавала ў беларускіх арганізацыях, у тым ліку беларускі дом, здаецца, ці гэта, не, цэнтр салідарнасці, так, беларускі цэнтр салідарнасці у Варшаве. Калі ласка, Іра, прывітанне табе, цалую, абдымаю. Калі я памыляюся, калі ласка, напішы ў каментарах, так, засвяціся, кажы, Ангела, я там не працавала. Ну, але я ведаю, што Іра працуе з мігрантамі у тым ліку, што яна ўсё ведае пра то, што робіць беларуская дыяспара ў Еўропе і асабліва ў Польшчы і блізка да Польшчы. Яна сказала, што, слухай, ёсць такі кангрэс, няўжо не казалі ва ўніверсітэце. І в універсітэце яны ведалі. Але проста ў тым годзе павінен быў кангрэс адбыцца ў Літве, і падалося некалькі выкладчыкаў. Так, я проста вучылася яшчэ, я нікім не была, ніякага навуковага звання не мела. Ну, не то, каб цяпер была, мега крутой навукоўкай, не. Але ўсё ж такі, кандыдатка навук, і магу самастойна там думаць, падавацца на кангрэсы. Я пачатку вельмі баялася падацца, бо я вучылася на першым, калі падавалася, на другім годзе магістратуры, калі паехала. Так, гэта 2 гады магістратуры.
Я сканчвала першы год акурат, ну пачынала летні семестр. Я просто сидзела ў гасцях у Іры, а яна кажа: слухай, будзе такі кангрэс, а ты ўжо магістрантка, давай падавайся. Яна вельмі адважная, вельмі змелая дзяўчына. Я думаю, што Іра, дарэчы, дзякуй табе, вельмі пазітыўна, вельмі на мяне паўплывала. Таму што я такая інтравертка крыху, я магу сумнявацца там у сваіх ведах, талентах і гэтак далей, а яна заўсёды умее там старацца падавацца на пасаду, якая на ступеньку вышэй, так, на сход вышэй, чым яна была раней, так, чым яна думала, але яна спрабуе, яна адважваецца. І дзякуючы ёй я падумала, добра, я хачу падацца, я паразмаўляла там з выкладчыкамі, з навуковым кіраўніком таксама, і падумала, я паспрабую, можа возьмуць. І не так цяжка патрапіць, я таму і хачу падзяліцца гэтай інфармацыяй з вамі, таму што гэта вельмі дэмакратычны кангрэс у такім сэнсе, што можа быць у некаторых установах, асабліва ў самых традыцыйных, на кангрэсы бяруць заяўкі, якія толькі там ад крутых, як мінімум магістраў, так, што тыпу павінная быць некая база, некая. А тут, абы, ведаеце, абы тэма была цікавая, абы даклад быў добра прадуманы, не трэба там мець дыплома вельмі прэстыжнага універсітэту ці што. Яны вельмі дэмакратычныя. Я бачыла, праўда, першы год, калі я там была, памятаю, як мінімум, таксама, як і я, магістранты былі. Але памятаю іншыя разы, так, калі я падавалася і удзельнічала, там былі і студэнты. То бок, гэта добрая пляцоўка, па-першае, як той кажа, сябе паказаць, так, што ўжо я стараюся штосьці даследаваць самастойна, штосьці там даведвацца, так, я працую ў архівах, я працую з кніжкамі. Гэта я кажу пра архівы і кніжкі, таму што я літаратуразнавец, але там ёсць і журналісты, там ёсць палітолагі. Дарэчы, сёлета горача будзе палітолагаў, напэўна, сацыолагаў, эканамістаў. І гэта будзе вельмі класна. Там усякія спецыяльнасці. Я проста заўсёды далучаюся да або літаратуразнаўства, так, або гісторыі літаратуры, калі ёсць такая секцыя. Часам да секцыі літаратурнага перакладу я магу падавацца, але заўсёды звязаныя больш-менш з маёй спецыяльнасцю, так, з маёй спецыяльнасцю. Добра, прабачце, я выключу тэлебачанне, заўважыла, што там некае святло дзіўнае, чырвонае, не хачу, каб замінала. Нічога страшнага, я думаю. Вось, і аб чым я казала? У сэнсе, можна сябе паказаць, то, што мы робім, можна атрымаць крытыку, канструктыўную пераважна, бо самі удзельнікі, прынамсі, паводле майго досведу, так, удзельнікі вельмі добрыя, яны ставяцца цудоўна да маладых навукоўцаў, якія пачынаюць, таму можна атрымаць каштоўную крытыку, то, што цяпер называюць модна па-англійску фідбэк. Вось. І, па-другое, можна паслухаць вельмі крутых спецыялістаў, якія сапраўды прыязджаюць кожны год на кангрэс. Калі вы калі-небудзь падумалі, я хачу таксама пазнаёміцца яшчэ з якім-небудзь замежнікам, які размаўляе па-беларуску, там бываюць замежнікі, якія па-беларуску размаўляюць, і то лепей, чым я. Хаця гэта не складана, але прыязджалі Сёры Кіёсава з Японіі, здаецца, Кенсівата таксама быў, калі
не памятаю, ну сёры дакладна, я памятаю, што аднойчы нават у адным пакоі прывітанне сёры, коннічуа. Вось, быў спецыяліст, якім я, дарэчы, не знаёмая асабіста, але ён з краіны баскаў і займаецца беларускай дыялекталогіяй. Здаецца, што ён па лесе асабліва, ну, бывае, там вандруе, шукае, якія там дыялекты, гаворкі і гэтак далей. Гэта класна, дыялекталогія даволі далёка ад таго, што я раблю асабіста, але таксама круты філолаг вельмі, з таго, што я разумею. Бываюць спецыялісты кожны год, пэўная, скажам так, дэлегацыя з Нямецчыны. Бывае вельмі шмат палякаў, так, ну, з майго універсітэта, з іншых універсітэтаў. Ёсць процьма беларускіх спецыялістаў і спецыялістак, якія працуюць за мяжой проста. Але там сустракаюцца усе, дзеляцца думкамі, знаходкамі. Ёсць вялікая прэмія кангрэсу ў некалькіх намінацыях і... Ну, гэта вельмі класна. Вельмі падабаецца гэтая атмасфера, навуковая атмасфера, кава паміж панелямі, секцыямі. Ну, проста, і я вельмі засумавала па кангрэсах, канферэнцыях. Гэты кангрэс будзе ўжывую. Кангрэс будзе адбывацца у Коўне сёлета, гэта ў Літве, як вы ведаеце. Але кангрэс бываў і ў Вільні, і ў Варшаве, і, здаецца, іншых гарадах, я не ведаю. Я была ў Коўне, у Вільні, у Варшаве. У Вільні двойчы, ну і гэта так, 4 разы я была на кангрэсе. У Вільні двойчы, там вельмі класна, Коўня вельмі спадабалася. Прям вельмі. В Варшаве, ну я там і была, я жила там, в прынцыпе, таму нічога новага, але я была ўнутры палаца культуры і навукі. Гэтага велізарнага будынку, падарунак ад Сталіна, дзядзькі Сталіна. Ну, ведаеце, да будынку я стаўлюся нейтральна, бо нават пазітыўна, асабліва ўнутры вельмі файна. А да Сталіна стаўлюся як любы здаровы псіхічна чалавек, не гледзячы на то, што я крыху вар'ят, калі гэта не мае значэння. Падумайце на гэтым. Падумайце над гэтым. Вось. І што я хачу сказаць? Я хочу заахвоціць вас далучыцца да кангрэсу таксама. Абяцаю, што гарбата будзе. Я буду. Можа быць, у вас ёсць мая кніжка некая, хочаце, каб я падпісала, можаце злавіць мяне ў Коўне, у кастрычніку. Гэта першыя выхадныя кастрычніка, калі што. Калі раптам падумаеце, я вельмі спадзяюся, што так. І яшчэ гэта я упершыню збіраюся арганізаваць секцыю сваю, або панель. Як, ну, некаторыя любяць жартаваць, так, што панель гэта для прастытутак і гэтак далей. Гэта навуковая атмасфера, навуковы кантэкст. Таму успрымайце слова як проста кальку з англійскай, што панель гэта секцыя і гэта проста частка канферэнцыі. Всё. Нічога дзіўнага там не будзе. Ну, хаця бываюць файныя вечарыны, калі шчыра. Таму не скажу адразу, што нічога файнага не будзе. Ну, але не настолькі, як вы, можа, і падумалі над гэтым словам. Вось. Я ўпершыню буду мадэратаркай секцыі сваёй. Гэта ўнутры дысцыплінарнага накірунку літаратуразнаўства і лінгвістыка, так называецца, яны разам узятыя. Там вельмі шмат секцый. У мяне літаратура як форма пратэсту ў Беларусі. І я не буду казаць пакуль што, але абяцалі далучыцца дужа файныя людзі, ад якіх я ведаю, што шмат чаму навучуся.
Гэта я не магу. Ну, бачыце проста, які ў мяне твар задаволены, мордачка вось такая. Значыцца так, я нервуюся, я спадзяюся, што яны ўсё ж такі прыедуць, што будзе дужа шмат крутых рэфератаў. Я яшчэ думаю над сваім дакладам. Некалькі версій у мяне, я спадзяюся, на наступным тыдні я падамся, але час ёсць да 17 траўня. До 17 траўня вы можаце зайсці, я пакіну заяўку. Гэта інтэрнэт-форма проста, і там мала пытанняў. Я адкрыла, я адчыніла гэтую старонку на экране кампутара вялікага. Таму прабачце, што я буду глядзець туды. Я проста хачу падзяліцца з вамі тым, якія дысцыплінарныя накірункі, па-першае, ёсць. Таму што секцыю, я думаю, можаце выбраць самі. Проста я скажу, а можа быць, знойдзеце штосьці, што адгукнецца. Або справа, якою вы і займаецеся, ў прынцыпе. Сёлета, на жаль, як мы ўсе ведаем, сітуацыя складаная, неспрыяльная, і менш секцый сёлета, чым было, напрыклад, 2 гады таму. Калі я апошнім разам была, я апошні раз быў кангрэс, насамрэч у Вільні, так, у Вільні гэта было, там праходзіла, там была самая сапраўдная беларуская Вільня, і прабачце, калі хтосьці з Літвы, так, тут сярод аўдыторыі. Але гістарычна гэта горад, які мае вельмі шмат супольнага і з Літвой сучаснай, і з Беларуссю. І таму быў рэнесанс проста беларускай Вільні. Усе размаўлялі, або, многія размаўлялі па-беларуску паміж сабой. Сімволіка наша, яшчэ кампанія беларускамоўная ішла. Бо перапіс планавалі, так, і там трэба было адзначыць, што родная мова у беларусаў беларуская. Я не ведаю, адзначылі ці не адзначылі, можа быць, не палічылі вас нават. Але класна было, памятаю, яшчэ і з Каліноўскім была справа, што знайшлі парэшткі. І я убачыла, дзе ляжыць, дзе ляжаў, дзе знайшлі, так, цела Кастуся Каліноўскага. Гэта проста неверагодны досвед, я бы сказала. Добра, што я скажу? У мяне тут адчынена application form, або форма для рэгістрацыі выступоўцаў, так? Вось там адчынена, прабачце, калі я буду, профіль пабачыце. І завужніцы, так, не ведаю, можа гэта вас цікавіць. А калі мне цікавіць, то прабачце, што я не проста ў камеру гляджу заўсёды. І просяць вельмі мала дадзеных, я думаю, ўсё лагічна, імя, прозвішча, як у пашпарце, як на вашай мове, імейл, месца жыхарства, таму што яшчэ цана кангрэсу адрозная будзе. Калі вы, напрыклад, у развязу, так, там 25 еўра трэба плаціць, а калі з Беларусі, то толькі 10. Вось, таму што яны трымаюць у галаве розніцы ва ўзроўні жыцця і у заробках выкладчыкаў, навукоўцаў і гэтак далей. Гэта не заўсёды факт, бо не заўсёды, еўрапейскія навукоўцы зарабляюць вельмі шмат, але гэта справядліва. Гэта справядліва, і пагатоў, што гэта кангрэс даследчыкаў Беларусі. Месца працы, ступень акадэмічны, і з дысцыплінарных накірункаў гэта тое, што нас цікавіць сёння, бо я скажу, я пералічу, і, можа быць, вы захочаце далучыцца. Ёсць міжнародныя адносіны, так, і рэгіянальная бяспека, палітыка, палітычныя інстытуты, гэта нумар 2, нумар 3 грамадства і грамадскія інстытуты, 4 эканоміка і эканамічная палітыка, далей ідуць 5 гендерныя даследаванні, там заўсёды гарачая дыскусія, вельмі класна. Далей даследаванні медыа, потым адукацыя і навука, гэта ўжо нумар 7. Далей ідзе традыцыйная секцыя гісторыя Вялікага княства Літоўскага,
Потым гісторыя 19 з 19-го, прабачце, і па 21 стагоддзе. Беларуская гісторыя, так разумею. Нумер 10 гэта мой накірунак, гэта літаратуразнаўства і лінгвістыка. Потым 11 гістарычная культурная спадчына. І апошні накірунак гэта культура і культурныя даследаванні. Тут вельмі часта яўрэйскія пытанні, самае рознае. Я ведаю, што нават здаецца гэта тут. Ага, гэта не тут. Але недзе ёсць... Не, гэта ў літаратуразнаўстве. Усё ж такі беларуская літаратура ў звеце, так? У мяне 10А, літаратура як форма пратэсту ў Беларусі, а 10Б таксама цікавая секцыя, можа быць, я паспрабую неяк далучыцца, прынамсі паслухаць. Беларуская літаратура ў звеце, пераклад як жэст салідарнасці. Гэта звязана, многія тэмы, якія пададзеныя ў секцыях, звязаныя з падзеямі, якія летась і сёлета адбываюцца ў Беларусі. Потым просяць назву дакладу па-англійску і на мове выступу, дарэчы, наконт моваў, працоўных моваў. Іх 6 ажно. Англійская, беларуская, літоўская, польская, руская і украінская. Вельмі шмат украінскіх даследчыкаў прыязджае кожны год таксама. Вось. А далей просяць файл, і гэта трэба памятаць, ад 2 до 4 тысяч знакаў. Я паглядзела просто, якая лічба, а то я памылю. У мяне 3000, здаецца, акурат добра. І гэта абстракт. Так? Гэта кароткія тэзісы вашага дакладу, вашага артыкулу. Таму што потым можна падаць і на публікацыю. Добра, я пакіну ў любым выпадку гэтую анкету, а вы пакуль што дапівайце гарбату, падумайце над гэтым, можа быць штосьці і зацікавіла, будзьце шчаслівымі і спадзяюся пабачыць вас на кангрэсе. Любыя пытанні у каментарах прашу, хачу пабачыць. Што? Падабайкі, падпіскі, званочки, вы ўсё ведаеце, ўсё ўнізе. Калі яшчэ не падпісаліся, то прашу. І будзеце першымі даведвацца, прабачце, пра відэа і пра іншыя рэчы, цікавосткі. Дзякуй, да пабачэння.